ніякіх сустрэч і выпрабаванняў, калі поруч ідзем у цёплых успамінах, у творчасці першых яна жыве. Цёплая ўнутры, радасная, цёплая зноў стрыжня, што трымае наш пачатак, вечная ўва мне любоў. Ксюша цяжка перажывала ўсе падзеі, які адбываліся ў нашай краіне ў 2020 годзе. Натуральна, шмат з ёй абмяркоўвалі, дзяліліся думкамі, чым жа ўсё ж такі скончыцца наша так званая рэвалюцыя. І так сталася, што я не вельмі паэтычны чалавек, але ўсё Ксюшы атрымалася пакласці свае думкі на верш. Сэрца тлее, сэрца грэе, шукаю кроў на вымытых вуліцах. Час ідзе, і мы сталеем. Такое, пэўна, ўжо не забудзецца. Раздзярыце мяне на кавалкі, сэрца вырвіце з грудзяў, вырвіце цяжар пад рэбрамі, ці будзе яшчэ больш балюча. Апрану капюшон з чорных жартаў, дождь са склёскаю сяго не праб'ецца. На вуліцах бел чырвона-белая варта, супраць істотаў без сэрца. Мрой сны з ваўкамі і дротам, ужо бачу раскатаныя лёсы, насупраць позірк лагодны, а насупраць стужкі ў косах. Я ніколі не была так свабодна, мне ніколі не было так страшна. Мы не заснем нават у бетоне. Спадзяюся, мы будзем трымацца. Ксюшу арыштавалі 12 лістапада. Той чорны, як потым мы ўжо назвалі яго чацвер, КДБ прыйшло да студэнцкіх актывістаў. І некаторым з іх давялося уцячы, а вось астатнім ужо 8 месяц утрымліваюцца ў СІЗА і праходзяць пад судамі па справе студэнтаў. Дарэчы, суд ужо трывае, і неўзабаве мы хутка пачуем прысуд. Па 36 тамах справы, якую мы пачулі, не зусім зразумела нават, у чым вінаваціць ребят. Але вось я памятаю гэты чорны чацвер, калі Ксюша даслала мне апошняе паведамленне СОС, і потым праграма на тэлефоне ўключыла яе даныя ўжо ў СІЗА КДБ. Вельмі такі быў напружаны дзень для ўсіх нас, насамрэч. Іголкі жаху скалолі рукі, што працавалі так плённа штодня. Карані адарваліся, было прытапталі, разносіць тугу салёных слёз вада. Золат чырванее барваю, ноч была драпежная, хоць і не відно. Сціхла нават шамаценне лісця. І сэрцы, і душы сколаты разбітым шклом. Са світаннем затухаюць зоркі ў небе. Са світаннем пачынаецца новае жыццё. І ўсё ж распускаецца шыпшына ў россыпу імянных валасоў. Як папараць кветку ўначы шукаем мы светлыя сэрцы. Тады, калі ад страху хочаш уцячы, тады, калі нікуды не збегчы. Мы ідзем глыбей у гушчах, калі да дрэў шчоўкаюць па носе ліхтар, яшчэ адзін ліхтар, іншага не трэба, са шляху не сыходзім. Калі цемра паглынула свет навокал, і ад холаду сціскаецца ўсё. Калі не самотны, здаецца самотным, і ад слязы адной пялёсткай ішоў. На чужым няшчасці шчасця не здабудзеш. На цяжкай працы можа быць. Што такім намаганнем не здабудзеш, немагчыма страціць, ніколі не забыць. Дарэчы, Ксюша нават вядзе свой інстаграм СІЗА, і на гэтай старонцы можна пабачыць і вершы, якія яна дасылае, і малюнкі, якія яна пачала маляваць. Землю азіраючы уважлівым вокам сярод шляхоў... Зямлю азіраючы уважлівым вокам сярод шляхоў углядвала свой. Глядзела не ўніз і не ўбок, а ў неба наўпрост. І убачыла звілісты шлях, што плыў хлёсткай ракой. Улева і ўправа, але толькі наперад, праз узгоркі, балоты і горкі падман, са слёзамі, з потам, але вельмі старанна. Усё ўгору яна ішла,
і ішла. Знов зорки зайзялі, знов свет повернувся, знямогла з усім, ісці не могла. Спинилася раптом, і всі води встали. Навошта я праз усё гэта прайшла? Яна ўсё сидела, шукала адказ, а пазней зразумела. Не ісці не могла. Яе шлях быў жыццём, мінулым і будучыняй, а навокал мора, куды бегла века. І тут у яе раптам выраслі крылы, яна паляцела і пайшла. У кожнага свой адмысловы шлях, і мы вільны прайсці яго, пакуль нас носіць гэта зямля. Праб'е святло цемру гушчара, зазяюць светлае сэрцы ўначы, і будуць усе смелыя разам пераможны агонь берагчы. За гэтым дарам мовы жывёл не пачуеш, і цуды не пазнаеш у гэтым жыцці. За гэтым дарам хвалю любові адчуеш, якая дасць моцы яшчэ столькі ж прайсці. Зараз будзе апошні сюжэт верш на сёння. Я нагадаю, што напісаць ёй ліст альбо падпісаць паштоўку можна нават з Варшавы. Валанцёры вясны альбо супрацоўнікі сервіса ў клетачку. Я думаю, што старанна запакуюць вашыя слоўцы ў канверт і дашлюць нам для сюда. Беларусь жыве. На шэрых сценах за фарбай на фарбе ў збытым мастацтве чырвоным па беламу Беларусь жыве. Ва ўсмешках і слёзах, у змораных вачах і ўсё роўна прыгожых, у воблічах і песнях, у мове і ў вершах, у светлых людзях, што ў цёмных месцах Беларусь жыве. У маленькіх аркушах паперы, у цёплых сонечных слоўцах Беларусь надрапана на тынкоўцы, намалёвана у самых таемных месцах. Беларусь жыве у наших сэрцах. Я спадзяюся, што усе палітвязні наймага хутчэй выйдуць на волю. Таксама Настя казала, что можно писать листы и зараз звrócę do naszych kolegów z Polski. Jeżeli by ktoś chciał napisać list do więźnia politycznego z Białorusi, to proszę wchodzić na stronę białorusam.pl/listy. Można napisać po polsku, nasi wolontariusze przetłumaczą te listy i wyślą z Białorusi, żeby te listy doszli, bo jeżeli z Polski by nie wysyłali, to jest duża szansa, że nie dojdą do naszych więźniów, niestety. Я зараз запрашаю на гэтую сцэну беларускую пісьменніцу, перакладчыцу і былую старшыню панцэнтру Ганну Янкуту. Добрый день, дзякую за запрашэнне. Дзякую за запрашэнне і за прадстаўленне. Я сапраўды пішу у асноўным дзіцячыя кнігі, таксама перакладаю кнігі з розных моваў на беларускую, і таму я зараз прачытаю некалькі перакладных вершаў. І ў асноўным я выбрала вершы з перыяду Другой сусветнай вайны, бо апошнім часам гучыць вельмі шмат аналогій пра фашызм, акупацыю, і мне здаецца, што паэзія гэтага перыяду, замежная ў тым ліку, можа дапамагчы нам шмат чаго зразумець і пра саміх сябе. І першы верш, які я хочу прачытаць, напісаў аўстрыец Теодор Крамер. Напісаў ён яго яшчэ да фармальнага пачатку вайны ў Другой сусветнай вайны, маю на ўвазе, у 1938 годзе. Але тады ўжо вельмі шмат чаго было зразумела, і гэты верш, мне здаецца, вельмі шмат таксама вельмі актуальна гучыць у сучаснай Беларусі. Называецца «Яшчэ нічога не зрабілі мне». Яшчэ нічога не зрабілі мне. З газетамі даўно я не сябрую, і маці з дому не вядуць старую. Яшчэ нічога не зрабілі мне. Я з мясніком сваруся аб цане. Калі плачу, ён дзякуе нясмела. Адно з чаго жыву, незразумела. Яшчэ нічога не зрабілі мне. Лаўлю трамвай і вуліца ў акне, дзе, як раней, хаджу неасцярожна, не ведаючы, нельга так ці можна. Яшчэ нічога не зрабілі мне. Цяпер ніхто мяне не адамкне, зачыненыя іншыя краіны.
Я задыхнуцца тут даўно павінны, яшчэ нічога не зрабілі мне. Наступны верш, які я хочу прачытаць, гэта будзе верш польскага паэта Крzysztofa Камеля Бачынскага. Перадусім мы знаходзімся ў Польшчы, і мне такім чынам хацелася падзякаваць за гэты факт. І таксама Бачынскі сёлета юбіляр, яму 100 гадоў спаўняецца. Загінуў ён падчас варшаўскага паўстання і большую частку сваёй творчасці прысвяціў менавіта эпосе акупацыі Варшавы. Верш называецца «У лясах». Я лясамі хаджу, не ногой ступаю, а лапай, і ў цеснай нары я сапу і мару аб леце. Гэта праўда, што да патопу рыбай я плаваў, а цяпер зрабіўся ваўком, што любіць квецень. Водару поўсці востры, сосны плывуць бязмоўна, вам у вочы гляджу, і крок мой робіцца векам. Там, дзе лес выходзіць раптам у ліловы дзядоўнік, паляўнічы з сабакам, што таксама быў чалавекам. Яшчэ адзін верш таксама паляка, які таксама перажыў акупацыю Варшавы і які нядаўна, у Польшчы нядаўна адзначаўся ягоны юбілей, гэта Чэслаў Мілаш. Я прачытаю верш пад назвай «Вера» з цыклу «Свет. Наіўная паэма». Напісаны гэты цыкл быў у 43-м годзе, і за такой лёгкасцю хаваецца таксама вельмі шмат. Вера. Прыходзіць вера, калі хтосьці бачыць лісток на хвалі ці расу на травах і ведае, іначай немагчыма. Заплюшчы вочы ці згасі святло, на свеце будзе тое, што было, а ліст на хвалях праплывае міма. Прыходзіць вера, калі хтосьці зраніць нагу каменнем, зведае, што каменне існуе для таго, каб раніць ногі. Глядзіце, дрэва пакідае цені, вось цені нашых кветак у спляценні. Нішто без ценю жыць не мае змогі. І апошні верш, які я хочу зараз прачытаць, гэта ўжо будзе мой верш, такая не зусім характэрная для мяне роля, але ось блукаючы па вуліцах Варшавы, супастаўляючы лёсы Варшавы ў Другой сусветнай вайне і наш цяперашні лёс, я вось прыдумала гэтыя радкі. Верш называецца «Варшаўскае гета». Самалётам у небе не месца. Самалёты — гэта вужакі, ім курчыцца ў брудзе і пыле. Самалёты сёння сагналі ў самалётнае гета, зачынілі на ключ, а ключ за морам згубілі. Мора шуміць, над ім лунаюць лятучыя рыбы, і лятучы галандзец шырока расправіў крылы. А ў нашых жылах іншыя хвалі плешчуцца, нібы мы не з таго ж праху і не ў тыя ж ляжам магілы. Мора, морачка, глыбіні твані бяздонная, моя турма, ад раю да небакраю. Пахвалёны сённяшні дзень, і ўсе мы ў ім пахвалёныя, што хаваем шасі і курс на зямлі выбіраем. Будзе свят аднойчы на нашай вуліцы, гета справіць у лазіны, па-вужынаму ціха, бо ў гавані нашай пакуль не шмат хто ж вартуецца, хіба што шыхтуецца, першы гатовы, наступны на выхад. Хтосьці вырваўся, драйкан майрев, драйкан мізрах, а хтосьці ў вырай іншай, птушынай дарогай. Паветраны змей і той у хмарах, курам на смех, змей, што ніколі не лётаў далей ад парога. Апошнія зводкі, з касы і слоўнікаў зніклі білеты, вужыны кароль паблісквае фюзеляжам, а за межамі гета ніхто і не ўспомніць пра гэта, калі толькі нехта з выжылых там не раскажа. Дзякуй. Дзякуй вялікі, Ганна. Я хацела б запрасіць сюды Алеся Салдатенка, які таксама ўцекач з Беларусі, але яшчэ пасля падзей у 2010 году. І пасля гэтага Алесь пачаў пісаць вершы ўжо ў Варшаве і стаў заснавальнікам гільдыі паэтаў у міграцыі. І разам з Алесем працягам некалькі шчаслівых гадоў мы разам рабілі паэтычнае спатканне руска-беларуска-украінскамоўнай міграцыі в Варшаве, не толькі там. Чаго такім вот цікавы факт, у Алеся таксама ёсць твор «Варшаўская гета». Можа, мы сёння таксама услышым. Запрашаю, Алесь.
Дякую, вітаю усіх. З промови Стасі я зрозумів, що можна і по-російську так само, так? Тому що гетто, моє гетто по-російську написано. Тому я одразу зроблю референс попередньому автору. Я розкажу про своє гетто варшавське. Мое гетто во дворах забытых зданий, за решетками пустующих витрин, заколоченными смотрится глазами в зеркала давно оставленных машин. Мое гетто вдоль отцепленных вагонов, на поросших сорняком кривых путях, склад бутылок из строительных поддонов за калиткой, чуть прикрытой в торопях. Мое гетто без границы вне доменов, не привязано к прописке и IP. Мое гетто, мой рычащий жуткий демон на покрытой бурой ржавчиной цепи. Гаворка так само про Варшаву. Вось. Что я хотел прочитать еще? Хотел прочитать пару вершаў на злободенную тему нашей генерации 30-гадовых, якія шукаюць сябе і ў 30 гадоў яшчэ не ведаюць, кім хочуць быць, калі падрастуць. Здесь, может и не так, может не совсем про это. Здесь мораль словно крот слепа, здесь из каждой груди рвется крик. Режет руки блесной судьба, даже за каждым углом ждет тупик. Красноречие — цель, обман, переврать и поставить вверх дном. Каждый видит чужой изъян, лицемерно забыв о своем. Добродушие, как порок, человечность — черта слабаков. Все бегут, все валятся с ног, снять все сливки, собрать весь улов. Мракобесие — вот мотор изменений на стыке эпох. Нам в глаза только пыль и ссор, в каждом жесте мы видим подвох. За весельем скрываем боль, за бравадой мы прячем наш страх. Каждый тянет чужую роль, запинаясь, теряясь в словах. Нам 4 стены весь мир, гордо встать не дает потолок. Мы прозрачны почти до дыр, мы живем не сегодня, а впрок. Дякую. А наступний вірш буде присвячений громадству, великому безразборному громадству и всему, что я про его думаю. В чем мать меня на свет произвела, в том выйду я на улицу однажды. Я буду представительным и важным, и архиважными мои дела. Раздать распоряжение голубям, чтоб гадили с утроенную силой на все, что вам когда-то было мило, на все, о чем скучается всем вам. Устроим танцплощадку на костях, чумное, алкогольное веселье, опухшее от праздного безделья мы будем танцевать, плевать на прах. Замутим самый оголтельный пранк. Чем омерзительнее, тем лучше. Браво, браво, хорош уже стесняться, право. Мы хайпим, наша слава прет, как танк. Я — рупор обезличенной толпы. Мы — импульсы запущенной программы. Вы нас еще не знаете. Мы вами устелим путь несущихся копыт грядущих перемен. Ваш век иссяк. Среди руин его пируют мародеры. Вы, как столпы вокруг Содома и Гоморры, надеялись, что все это пустяк. Наступний вірш я некалі прысвячаў беларускай мове, калі мне здавалася, што ніхто яе не заўважае, ніхто на яе не размаўляе, і таму гэта атрымаўся верш, які адразу і не скажаш, што ён для беларускай мовы. Так многа ўжо мінула часу, калі яе не бачыў я. Над ёй ляжыць магутны насып і забыццё яе турма.
Безвар'яцелы летуценнік блукаю ля яе ўначы, шукаю дзіўныя праменні, што замігцяць праз камяні, шукаю след, які згубіўся ў стужцы часу. Усё дарма. Але ўначы ліхтар свяціўся, і да яго пакрочыў я. Там, на дарозе, сярод пылу, у святле дрыготкім ліхтара, я на паперцы бачу, мілы, цябе кахаю, я твая. Ёсць у мяне вершы, прысвечаныя варшаўскай празе і якія не з'яўляюцца алегорыяй на гетта. На балконе ўначы. На балконе на празе варшаўскай далёка за поўнач. Дымець цыгарэтай, углядацца ў агні ды на прасткі, моўчкі думаць, дразніць, не білета, грукае ў дзверы і кліча пранізлівым шэптам тваіх валасоў. Нібы рукі замест агароджы балкона сціскаюць тваю далонь. Нібы сёння, не заўтра, не праз тыдзень, ці можа нават праз месяц сустрэнемся зноў. І ціха, ты ведаеш, ціха, павольна ліецца каханне з паветрам у кроў. Мне, здаецца, яшчэ 3 хвілінкі, гэтага акурат хопіць на 2 вершы. Я ціхенька грукаю ў дзверы твае, з надзеяю ў сэрцы, з тугой на ілбе крадуся праз цёмныя сенцы сумневаў тваіх. У празрыстай журбе, акрылены дзіўнаю мрояй, нібыта ў трызненні, а мо сапраўды блукаю па светлых пакоях. Знарок пакідаю на сценах сляды, то фото без рамкі, то звон пустаты, і раптам рассунуў фіранкі над ложкам тваім. А ў ім была ты, пакутна далёкая мроя, хоць ценем, хоць гукам, але назаўжды застануся ў гэтым пакоі. І апошні верш пра шуканне сябе як паэта. А што, калі згасла ў самоце натхнення? Хто будзе пісаць свае вершы ў шуфлядку, блукаць уначы ў палоне трызнення, ўспрымаць рэчаіснасць, нібыта загадку? Каму давядзецца адчуць ды асобіць прыгожыя думкі ды кволыя твары, агучыць, назваць ды прыгожа аздобіць шматлікіх выяваў незлічоныя хмары. У новых, пакутліва створаных вершах, дзе смак меланхоліі, роспачы, гневу, дзе новы паэт, не апошні, не першы, са змрочным, вусцішным, пранізлівым спевам. Дякую. Дякую, Олесь. А я запрашаю сюди, може, уже чоловіка, якого вже всі, сподіваюся, ведають, білоруського поета, письменника, перекладчика Андрея Хадановича. Дорогие сябры, дякую, что вы тут, что мы разом, вы раней тут. Я, може, праз месяц яшчэ раз свайго нахабнага лёса выпрабую і паспрабую прабавіць жнівень на бацькаўшчыне, але гэта не самае істотнае. Істотна, што будучы тут, вы позначаете себе больш-менш як год таму. Кожны з нас побачыў, як з ананімнымі алкаголікамі, так і яшчэ з маладымі паэтамі такое здараецца. Ты штосьці робіш і думаеш, што ты адзін такі вар'янт. А потым знаходзіцца месца і час, і выяўляецца, што гэта наш агульны дыягназ у найлепшым
цените слово диагноз, что мы разом, что мы любим, что мы верим у подобные речі, що ми підтримуємо одного. Щиро вам дякую. Живе і живе вічно. Я так розумію, мікрофон у мене один на і для гітарки, і для нет, долго доведется. Ну, хіба що ми можемо спробувати покласти його ось тут. Я буду бить по струнах коля микрофона. А коли что-то будет неправильно, сигнализуйте, скажите, что это неправильно. Я что-то заспеваю, потом прочитаю, а потом я ще заспеваю. Равинку давно никто не спевал, может быть. Самые гениальные верши, коли яны бясконцы усыпляют, и комусь из нас наша идеальная Беларусь сегодня только снится у дословном, а не в переносном сенсе. Прочинайтесь, я буду зараз допомагать. Сам побужусь и вас. Чувайте гитару с этого микрофона. У меня есть две песни на однольковую мелодию, тому зараз у вас будет разрыв шаблона и отчувание дежавю. Одну из этих песен я не спею у концы. Вы ведаете, я сподіваюся, вам хором я разом спеем. Але перш чим з'явилася песня «Польські мури» у конце 70-х, а у 10-м году я її переклала, у 20-м я порвала усіх уже у нас. Дякую протестовцям, дякую руху Тихановского, дякую Світлані Тихановской, яны эту песню раскрутили. А за 10 год до всего у Каталонии, у 68 года, коли можно было отрывать морду за каталонскую мову, а можно было сесть на сутки, великий поэт, фантастичный поэт Луис Як написал песню «Лестакка» – «Слуп». Чому «слуп»? Бо это слово на одну литеру отрызнивается от слова «лестак» – «рыжий». Я зараз поспробую в этой фокус полторити, показать слово, якое так само на одну литеру, подобное это чегости подобное. Дед мне казал, на морозе полы шагали светла, а слуга при дорозе сунувшего рова. Як наша доля, как привязаны и мы, звали его как Николи, Коли неведомствуй. Давай наша дружина все, и он не устоит, и охота растет, и он худко рухнет, рухнет, воздухнет, прогнил, поросел, и стал ему Раневный суп, и он ворох поле высветлу, и он худо рухнет, рухнет, и давно костравый звук. Весны минают и зимы, руки поперлись за углом, а слух у сердца родимый, могутнейший одном. И я ведаю, он правдивый, убитый глубоко в душу, и я умоляю жизнь силы, у песни подмоги прошу. Давай на нашем дружном все, и он не устоит, и охота растет, и он худо рухнет, рухнет, воздухнет, прогнил, просел, и ставим он с ней, раневый звук, и он ворон поле высветлу, и он худо рухнет, и добро настравлен звук. Дед не сперел, что не шелка, зиме злые ветры, умирай моего старого, и я устолей старый. Как молодые пачули, стою на пороге и пою, а большую песню вернули, я первую песню свою.
в нашем кружевном сне. Эй, он не устоите, я ползу по росте. Эй, он будто рухне, посухнет, травник проснел, весна его сней, на небо и слуг. Эй, он вороховый, выстрел лук. Эй, он будто рухне, и добро даст рады слуг. Эй, он будто рухне, и добро даст рады слуг. Давайте наступное, что я попробую вам показать, это песенка, она нават больше кричалка політичная, чем песенка. Помните, у одном детячем фильме Буратино кричит Пьеро: «Пьеро, а теперь давай свои самые злые дурацкие стишки». Да? Что это такое? Я обкатывал эту песенку усю восенькали, наши великие марши перетворились у дворовую солидарность, и добрые люди каждый день запрошали не один таки халявщик, да? Шматкаў з паэтаў, лектараў, музыкаў, хтосьці камусьці менш шанцавала, не ўсе вярталіся дадому, да, пасля таких концертаў. Несколько разоў мяне адбівалі люди. Аднойчы, знаете, я спяваў свой пераклад перамен, з'явіліся менты. Як люди зрабілі гэта за 20 секунд, але за 20 секунд яны схавалі мяне, зачепілі гітару, схавалі стойку ад мікрафона, включили колонку, адкуль заіграл оригінальную цоль. Як это было зроблено, я не разумею. На столе з'явилися драніки, міліція зрозумела, що їм нещиро пропонують, і сошла. Потім знову за 20 секунд з'явилася стойка для мікрофона, гитара, и праз пару хвилин мы протягнули концерт. Короче, я веду до темы белорусских партизанов. Ці ведаеце вы песню Леонарда Коэна «Партизан», и она сусветна вядомая, класс. Подпеваете по-английску, але Леонард Коэн так само, як і я, заспівав пераклад. Оригінал написаний у часи окупованої Франції. Анна Марлін, француженка русского походження, придумала «Скарба партизана» называется. А мне эту песенку наша чудовная Света пей для своего проекта «Улица мира» замовила. Или вам не сподобается, я спеваю, просто набейте уши Ковику, Светлана пей, «Улица мира», там или добра. Коли ворог сел у танки, я не слухал авиационки, и я пошел в лес. Краины партизанки. Я прихожу незнакомым, здесь кидаю неведомо, кто меня познал. Не говори никому. Я менял имя неспытно, я не бачу жонки сына, ты у меня собрал. Уся моя краина, нас учора было трое, и я один сышлый герой, пауз мяжу, кружу. Я вечный вязень брой, нас хавали на крыше, за такое так и ниже стольких господар. Глядя отважно у твари, над крыжами земель отрыска, до свободы это близко, хутко новый день. И все мы выйдем с тенью, над крыжами земель отрыска, до свободы это близко, хутко новый
крысы. Официальная кричалка. Оригинал Which side are you on, boys? Отрымливается с нотки в белорусском перекладе на чьим боку. Ты на чьим боку. Давайте попробуем хором это спеть. Предел вежный простый. Не соромьтесь, получайтесь. Кто соромится, утекаю. На чьим боку ты, на чьим боку. На чьим боку ты, на чьим боку. Я буду повторять по кругу, перебирать, ты боку не успевай хор. На чьим боку ты, на чьим боку. На чьим боку ты, на чьим боку. На 27-м годе наш край на волоску. Давайте скажем годе старому чуваку. На чьим боку ты, на чьим боку. На чьим боку ты, на чьим боку. Тут брешут про урожай, удержал им микрофон. Пакуль людей саджает у автозакамон. Тут водометы шерсть, дубинки ставят лайк. Кто сегодня в площадь верит, той завтра скажет страйк. На чьим боку ты, на чьим боку. На чьим боку ты, на чьим боку. Солдатик твой полковник стрелять отдал загад. Ты нам еще охотник, ты ушел с собой заикать. Не треба повастенки увозить на нас муку. Нам отключили сетки, а вам усю башку. На чьим боку ты, на чьим боку. На чьим боку ты, на чьим боку. Не сдужать силу гнева, ни лент, ни выборкам. Коли страдают еву, не смей молчать, Адам. А то им самого собравши толоку. Я эмоции буду на пальцах показывать. Бо треба перемога і серцю і кулаку. На чьим боку ти, на чьим боку. На чьим боку ти, на чьим боку. На чьим боку ти, на чьим боку. Привет! Яшчэ не зганяеце, можна крышачку пачытаць. Упэўнены. Дякую, як што дазваляеце. Давайте я вам... Боже. Ну, давайте пару таких сумнейших вершаў цёмнага часу, а потым пару светлейшых вершаў мирного часу. Вучимся жить с болем, что пророс и поспел. Полем его, колем, сердца обвечный спел. Дни, як десятигоддзі, а хвилины, як дни. Боль, зупыніся, годзе, пашчу свою заткни. Радость у чорным спісе з'ехала за мяжу. Прэч, сыходь, адчапіся, хопіць, каму кажу. Простых правил бяспекі больше не будет стары. Делай новые леки и новые доктары. Вучимся жить с болем, стиснувши між зубов. Полем яго
колем сердца обдиды шипов. Боль не литература, просто у голос кричу. И зеленее скура, и чернее увачу. С клетки себе самого, як не рвися дарма, мроется перемога, каб отступил и нема, только радость, якая закипая у крови. Господи, отпуская, ён сходит. Живи. Зараз будзе тэкст, які пісаўся, калі аўтару было вельмі кепска, і ўсім было, здаецца, вельмі кепска, але наступны дзень чамусьці з'явілася надзея, і паўмільёна людзей адначасова з'явілася на плошчах, вуліцах. Мне напісала кампазітарка, моя сяброўка, геніальная Ольга Падгайская, сказала, што яны рэпетуюць канцэрт таго, што потым стане называцца вольны хор. Беларусы ж людзі дысцыплінаваныя, яны да света вышлі здымкі знятых ботаў, калі на лавачкі людзі стаялі. Так вось, музыкі і спевакі пачыналі спяваць на ганку, як вы помніце, філармоніі з 13 до 14, да? Бо гэта абедзенны перапынак. Воля сказала так: Андрей, у тебе 4 гадзіны, каб напісаць верш, бо у мяне яшчэ ноч, каб напісаць геніальную музыку, бо у нас яшчэ раніца да абедзеннага перапынка, каб зрабіць рэпетыцыю. Вынік я вам зараз прачытаю. На беразе волі. Лето на беразе волі, да ранку немного. Стужачка сонца, а потым яшчэ і яшчэ. Воля не ловится ў руки, разліку земнога. Хваля не ловится ў рэкі, бо сонцам цячэ. Хваля мацнее, і свет на вачах маладзее. Юны прачнуўся, і слёз не хавае стары. Сонца ўстае, і прыходзіць у горад надзея. Дзень надыходзіць, і страх пакідае двары. Двор упадае ў завулак у вуліцу, вуліца скверам, праспектам і плошчам нясе вестку, што самае чэрствае сэрца расчуліцца, і ў немагчымую праўду павераць усе. Сонца прыходзіць да ўсіх, не пакрыўдзіць ніводнага, і ператворыцца кожны, каго не вазьмі, хворы, заплаканы раб у героя свабоднага. Людзі у народ, а народ застанецца людзьмі. Памяць герояў святлом ахінаюць небёсы, сонечнай стужкай, гарачаю сцежкай крыві. Скрадзены голас вяртаецца ў хор шматгалосы. Лето на беразе волі. Бяры і плыві. О! Давайте пофантазируем про светлую будучыню. Калі доживем до адлеі і трапіць шампанское ў кадр, чытаць будем лепшыя кнігі, хадзіць у сапраўдны тэатр. Загояцца шнары і раны, закончыцца ганьба і трэш. Расхлёбвае кашу абраны той, тая, каго абярэш. Мільгне навіна бліскавіца, за ўсё атрымаў лихадзей, і едуць турысты дзівіцца на неверагодных людзей. Выгнанцы адкрыта мяжаем, вяртаюцца валам сюды, і самі сябе паважаем, бо выстаялі ў халады. Зноў бачыць, Феміда слепая, праслаўлены кожны герой. Да ўсё-ткі чагось не хапае, па чымсьці сумуем парой. Даўно прышчапілі заразу, не чуем гранатаў і куль, схаваўшы ненавісць пакуль ля сэрца да іншага разу. Ну и свой любимый текст читаю. Ён у зімку пісаўся, было вельмі холодна, і ў прямым, і ў пераносным сэнсе.
канцы, канешне, аўтар эксплуатуе сваю ролю ў напісанні песні Муры, я там самых актыўна яго цытую, но даруйце. Темра, ветер и снег. Студень загнал у кут. Кто захотел, сбег. Кто не хотел, тут. Не выбирали родзім. Просто место и час, где у бяздоння глядим, а бяздоння у нас, где у папяровым листе скресленные томы, где заверуха мяте под фонограмму зимы, крапая страхом ночь, кратая в окны стынь, кажа смелому збоч, кажа упартому кинь, селить у сны кошмар, топить святло уночи, марности уласных мар, не разумеючи, як патлумачить тым з ядовитым хвостом, той, хто будує дым, як не катує дитя у страшной казці айчим, наша казка життя скончится ясно чим. Дыхай на пальцы зимы, покуль солнце у грудях, над мурами турмы завтра вывесить стяг. Ну давайте такі немскі зонг веснавы. Помните, як дзяўчаты, а збольшага пажылыя тётачкі, бабулі пачалі чытаць у электрычках беларускую літаратуру. І чым гэта скончылася? Мяне як аўтара, канешне, накрыла хваля. Бабуля у вагоне сядзіць ля вакна, бароніцца кніжкай ад сну. За вокнамі цемра, а ў кніжцы вясна, і сэрца гукае вясну. Бабуля чытае ў вагоне старым пра гордых і добрых людзей, і ў кожным радочку свабодай гарым, і вочы глядяць маладзей. Бабуля чытае ў вагоне метро пра свет без неволі і хлусні, што зло не навечна, і прыйдзе добро з мараллю на белым коні. Дарма, што на станцыі узброены таць чакае бабулю. Дарма, у краі захопленым нельга чытаць, да ўлады над кнігай няма. Плыве карабель праз касмічны туман, і любы на тым караблі. Дзяўчынка чытае свой першы роман, як першы роман на зямлі. Ці вытрымаеце верш пра варшаўскіх эмігрантаў? Але скажу, што пісаў яго, адчуваючы сябе ім, месяц седзячы ў красавіку у Варшаве, з выглядам, ведаеце, на шпіль палаца культуры. Мяне камфортна балкончик выходзіў месяц на палац культуры, мяне паселілі ў кватэры знакамітага польскага пісьменніка Канвіцкага. Ён таксама пісаў пра эмігрантаў часам. Ты свет параўнаў з бальніцай, где хочем змяніць пакой. Адным окно з навальніцай, каб волю дастаць рукой, другім малочныя рэкі і проста ў выры масты, з якіх спяваюць нам рэкі, нескораныя каты. Цяпер благословіце волай ілюзіі тых гадзін, пайшлі па вясёлцы ў выры, а трапілі ў карантын, нібы ў забытай паэме, где слов давно не чутно, две грации, ими ды эми, у бел-черно-белым кино. Сплываюць туды, дзе лепей, у новы цудоўны свет, сляпянка з вялікай слепняй, з-пад веек глядзяць нам услед, а свет гуляе з душою, пакуль да мэты бяжым, і робіць сваім чужое, як дома сваё чужым. Мы дзівімся новым стылям, мы дыхаем пра запас. Гадзіннік пад іншым шпілем паказвае іншы час. З галінак чужой прасторы збіраем гнёзды свае. Жабрак з вясёлкавай торбы надзею нам падае. Все, больше сумных вершаў не читаю.
Соседняя вулочка, вы ведаете, называется улицей Винни-Пуха. Кубуся Пухатка. Я ходил по ёй и познаёмился с бомжом. Зразумел, что паміж нами шмат агульнага. Ён маё альтер-эго, а я ягонае. Я спачатку абяцал ему верш, а потом, честно, пацан сказал, пацан зрабіў. Написал. Бомж на улице Винни-Пуха, не губляя присутности духу, адчувае сябе на шару президентом земного шару, мае лавочку для ночлегаў и повагу сярод коллегаў, а прачнецца зранку ў калюзе, душ з пахмелля, вода, all inclusive, сустракае солнце вясною, а астатняе нажыўное пільна сочыць, як сочыш ты, як самец цягне самку ў кусты. Уздыхае бедная птушка. У мяне іх цэлая стужка у смартфоне. Парам. Мне касцёл завёў Інстаграм. Бо жыву і ў земным жыцці, там, дзе маем паводле веры, але ўсім туды не ўвайсці, бо ў кагось надта вузкія дзверы. Ну, присутный тут Паша Капанскі, паэт, які яшчэ будзе вам чытаць, калі я не захаплю прастору і не буду ўсе 2 гадзіны самавыражацца, зганяйце мяне хутка, расказал мне про беларускі бар на Празе. Я таксама честна накрэмзал про яго вершык. У Варшаве хіт-парад акцэнтаў. Беларусаў 25%. А под вечер выйдешь у подворок, дык выразно чуются все 40. Вулицы Охоты, Праги, Воли вучаць беларускую паволі, и в замкнёнай на ковид піўнусе загучали тосты з Беларусі. Партызаны ў часе пандемии не забыли об зялёным змеі. Шкодные напои нам не шкодные. Белорусы, мы неверогодные. Ну, не ведаю, ці не абражу я чыіх-небудзь пачуццяў, але гэта шчыры крык маёй душы, гэтая праблема аб'ядноўвае. Ну, мы прывыклі, беларусы, пра свае праблемы скардзяцца, а тут у Польшчы поўна сваіх. Добра, што законы крышачку лепш працуюць, але таксама можна быць арыштаваным на мітынгу, на маршы, асабліва калі ты жанчына, да? Асабліва калі гэтая жанчына змагаецца за свае правы. Зараз будзе верш з адным непрыстойным словам. Як хочется быть чистым лириком, бодяться с лирой под пахой, сховаться от брудной прозы у пружаны тюрагачоў, але достают паскудники и кричишь гомофобы нахуй, губляючи за паўгадзіны 5000 читачоў. Ладно, пора завершать. Апошняя песенка и апошнім успеем хором. Я не умею ей спевать, хоть честно написал верш, а музыку написала гениальная Аня Хитрых у Израиля. Песня называется «Новогодняя поштовка». Может быть, вы слухали. Подпевайте, так будет меньше чувать, как я лажаю. Будем готовать на святый печива, рихтовать презенты и дары. Будем жить бесстрашно и беспечно на своей земле господари. Лёс, як новогодняя поштовка, что сястры на воле пишет краты, это только подрыхтовка життя. Теней
кроков уночи. Во всю ночь не гнать по гололёде, а святых день жил опячий. Лёс я на ладони обшел, что застыл на голубь шаббат, краты, долгий голубь долго нельзя. И весь мой крах лёс я на ладони обшел, что застыл на голубь шаббат, краты, долгий голубь долго нельзя. Где есть мой брат, есть мой брат. Дякую. Спонсор гітари, я вже господар. Висока церква, щиро вдячний за солідарність і допомогу. Я тепер сподіваюся на вашу активну допомогу. Ми у середині Варшави, хай тут некілька радочків по польську проучити. Потім не переймайтеся, я перейду на білоруську. Он, натхненный и молодый был, их не полечил бы никто. Он додал песням сил, членом жидкую шли. И шведский шон спалили ему, знаку в полночью щедрым. Śpiewał, że czas by runą mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwi morą zęby krat, zerwi kajkany kołam pad, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. I on był natchniony i молодый, ich nie zaliczona było. I on na poloszczy wiewał garagi, z pieśni sztoricę światło. I zapaliły świeczki mu, oleł pan poloszczy dym. I on śpiewał z ruiną turbo, jak i śpiewali za nim. Raz bury, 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 pragniesz złatowej dojary, a morucha ruchnie, ruchnie, ruchnie i pachawaj świec stary. Raz bury, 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 pragniesz złatowej dojary, a morucha ruchnie, ruchnie, ruchnie i pachawaj świec stary. Белый словы на память спел, не занимал улица хат. Чтоб руки делай, гнел, и сердце вдруг обилка. И у 100 тысяч колонен и выгон, гордо убил наповал. И ширина урывал, зим встретил старый, а он заиграл и спял. Раз, буры, буры, буры,
Бури, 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 прагнеш свободи, гуляй. Рука, рухне, и поховай свет старый. Разбури, бури, бури, прагнеш свободи, гуляй. Рука, рухне, и поховай свет старый. Рука, рухне, и поховай свет старый. Рука, рухне, и поховай свет старый. Петя! Сёння не магу паказаць, патрымаць у руках, але сёння ў іншым польскім горадзе з'явілася тоўстенькая двухмоўная кніжка аўтара гэтых словаў. Праз некалькі дзён яна даедзе да Варшавы. Я спадзяюся, 12 ліпеня на кракаўскім прадмесці каля калонны Жыгімонта у Доме літаратуры я разам з перакладчыкам будзем яе прэзентаваць. Не праходзьце міма, прачытаю, чаго не прачытала, можа і праспяваю, чаго не праспяваў. Дзякуй вялікі вашым арганізатарам і вам усім, і беларускай культуры, слухайце, якой так шмат, што, можа быць, тыдзень гэта першы крок. Хай гэта сапраўды зробіцца з часам дзяржаўным святам. Жыве Янка Купала! Жыве Марк Шагал! Жыве Ян Чачот! Жывуць беларусы Варшавы! Жыве Беларусь! Дзякуй вялікі, спадар Андрэй. Мы зараз зробім невялічкі перапынак на 10 хвілін. Запрашаю ўсіх праз 10 хвілін вяртацца да салі. Пачынаецца другая частка. Мы зараз паслухаем мастачку, рэжысэрку, рэжысэрку, акторку, спявачку Анастасію Мацкевіч, таксама якая з'яўляецца валанцёркай беларускага моладзевага хаба. Таксама Насця пасля распавядзе пра мерапрыемствы, якія яна рыхтавала яшчэ ў рамах тыдня беларускай культуры, які адбудзецца ў пятніцу. А зараз Настя для вас заспявае. Настя. Прывітанне ўсім. Дякую. Сёння для мяне не вельмі звычайная праграма, тому што звычайна я альбо оперныя арыі спяваю, альбо свае песні. А сёння я спяваю для вас акапелла «Зорка Венеру». Трошки распавяду чаму. Па-першае, тому што прыгожая песня, а па-другое, тому што моя бабуля, яна з'яўляецца настаўнікам музыкі, і ўвесь час яе вучні спяваюць менавіта гэтую песню. Яна ўсё маё дзяцінства гучала ў маёй галаве і ў маім сэрцы, гэтая песня. І гэта трошки для мяне, трошки для вас, крыху для моей бабули. Нехай яна зможет это слышать. А вы просто зарелаксуйте себя. Отключите голову и уявите на хвилиночку, что вы уже у Новой Беларуси слухаете меня недзе на улице Костишинской. Конечно, нормально. Зорка Венера взошла над землею, светлые сгодки с собой привела. Помнишь, коли я споткался с тобою, зорка Венера взошла. З гэтай
kochaniem k Tobie rozgorąca. Z tej pory ja począł, ale rozstаться nam czas następuje, pełna, że doля такая у нас. Mocno kochał ja Ciebie, dорогая, ale rozstаться nam czas. Буду в далеким краю я нудиться, у сердце любовь затаивши свою. Кожную ночку на зорку дивиться, буду в далеким краю. Глянь, широсная у расстанні, там зльем ми погляди своє, как хоть на миг воскресла кохання. Глянь, інший раз как хоть на миг воскресла кохання. Глянь, інший раз Живи Беларусь! У пятницу усіх запрошаємо до кав'ярні «Процес Кавки» о 9 увечері. І там буде таке мероприятие, яке називається «Кинотерапия», где мы будем показывать белорусские протестные короткометражки, и документальные, и недокументальные. Вот. И там так само будет терапевтка Ольга Сорока, якая написала книжку «Психологическая аптечка белоруса». Вот. И она нам, вам там допоможет інтегрувати те, що ви побачите у цих фільмах, і своє власне ваше досвідчення, і це буде вельми таке масштабне мероприємство, тому вас усіх запрошуємо, буде вельми цікаво. А скажите еще раз, где и во сколько? Кав'ярня «Процес Кавки», 21 година. Вось. Уваход вольний. В пятницу. Пятницу. С 9 о 9. Ты можешь первое слово повторить докладно? Процес Кавки. Процесс? Процес Кавки. Ага, дякую. Кавки праз В, не праз Ф. Ось. Усім дякую ще раз. Дякую, Валентина. Беларусы за гэты год адчулі салідарнасць, мне здаецца, жыхароў усяго сусвету. І я хацела б зараз запрасіць сюды Теодора Айдера, які з'яўляецца рэдактарам начальным выдавніцтва мігрантскага Варшаве Мамалыга. Яны тлумачылі беларускія вершы, публікавалі ў сябе, таксама публікавалі Алеся, якога мы сягоння слухалі. І ўжо гаспадар Теодор сам о сабе распавядзе болей.
Warszawie. Dzień dobry, żyję Białoruś. Ja jestem imigrantem. Urodziłem się w Związku Radzieckim, więc podejrzewam, że jesteśmy w tym sensie urodzeni w tym samym kraju. Dla niektórych z Was. Teraz mieszkam tutaj w Polsce i piszę po polsku. I teksty, które przeczytam dzisiaj, to są tak naprawdę dla Polaków i przez te teksty ja próbuję przemycić temat Białorusi do tych słuchaczy poezji współczesnej polskiej. Dziewczyna w białych sportowych butach. Pamięci Romana Bondarенki. Kolonia artystyczna, spora grupa. Spałam w namiocie, jak wszyscy. Było dosyć zimno. Mam chrypę. Idę sprawdzić, co się dzieje na dziedzińcu. Miał być performance. Wchodzę i zamieram. Po wodzie niedużego basenu biega dziewczyna w białej sukience i w białych sportowych butach. Tylko w tych białych sportowych butach. Trzyma się jakimś cudem na wodzie. Nie idzie na dno. Biega, ale tak jakby tańczyła. Jest to taniec jakby waleczny. Rodzaj capoeiry jakby na wodzie. Jakby walczyła z niewidzialnym przeciwnikiem. Kilkadziesiąt osób na widowni. Nagle dziewczyna się zatrzymuje. Dosłownie na sekundę. Widzowie w napięciu. Widzą dobrze, jak przez chwilę stopy dziewczyny zaczynają się zanurzać się w wodę. Ale to tylko sekunda. Dusza sekunda. Dziewczyna znów angażuje się w bieg, w tą swoją walkę, w latanie. Śmiga jeszcze z minutę po spokojnej wodzie basenu. Wychodzi w końcu na brzeg. Jest zmęczona, oddycha głęboko. Jej sukienka jest sucha. Widzowie klaszczą, a ona do nas mówi: ubranie i buty nie są niezbędne dla tańczących na powierzchni, więc jeżeli spotkam w morzu rekina, ludożercę albo jakieś inne dyktatorskie paskudztwo, już mnie nie złapie i nie pożre, bo już wiem, że można po wodzie biegać, a nawet latać. Widziałam to na własne oczy. Pokazała nam to dziewczyna w białej sukience i w białych sportowych butach. Zacznę ruszać, jeżeli co, szybko nogami, tak jakbym biegał, i wyfrunę na powietrze, bo już wiem, że walczyć spróbuję, nawet jeżeli będę po szyję w wodzie. Rekin już nigdy nie spróbuje mojej krwi. Ja też trochę oglądam to, co się dzieje ze strony. Te pozostałe wiersze troszeczkę są takimi refleksjami tego, co się dzieje ze strony. Porażka. Karaluchy na ekranie smartfonu aktywistki. Podobno biegają w ośrodku dla uchodźców. Zapamiętam na długo to zdjęcie. Teraz tam są osoby z Białorusi. Też nie dają rady być owadobójcze. I ostatni krótki, dłuższy tekst. Białorusinka. W naszym ogródku pojawiła się Białorusinka. Wyglądała marnie. Sądziłam, że uderzyło o coś i przez kontuzję zapomniała drogi powrotnej do domu. Naprawdę przypuszczałam, że umrze. Nawet zastanawiałam się, pod jakim drzewem ją zakopać, jeśli będzie trzeba. Dzieci zobaczyły ją i strasznie się ucieszyły. Postrzegali tylko niezwykłość tego wydarzenia. Podziwiali jej nieskarżytelne białe ubranie i te kilka czerwono-brązowych piór, które nosiła na piersi.
Nie zdawał sobie sprawy z jej kondycją. No dobra, pojawiło się u nas, trudno. Nakarmię ją. Może jest głodna. Nasiona słonecznika przyjęła. Dzieci też ją lubią. Zjadła też pszenicę, do której weszły larwy ćmy. Nie wiedziała, jak się je dżownica. Czyli to nie była taka dzika Białorusinka, tylko jakaś panna i nikt jej nie nauczył w domu rodzinnym, jak kosztować chłopskie potrawy. Plastikową nić zawinęła wokół jej nóg i dzieci to zauważyły. Ja to mam kiepski wzrok. Musiałem ją złapać i szybko nic zdjąłem. Jej jakby nie przeszkadzało, że nie mogła normalnie chodzić. Ale chyba przestała mi ufać przez tą akcję. Pod sukienką miała tylko skórę i kości. Czeka na mnie co ranek. Jemy razem śniadanie. Nazwaliśmy ją dla wygody Albertiną. Wiem, to nie jest białoruskie imię. Jest malomówna. Prawie nic o niej nie wiem. Po jakimś czasie wzięła sekator i wycięła dolne gałęzie młodego orzecha. Nie nakrzyczałam, tylko spróbowałam jej wytłumaczyć normalnie po polsku, że gałęzi młodych orzechów się nie wycina. Potem chciała przyciąć maliny. Rzekłam, że nie trzeba, że po pierwsze się porani, a po drugie mamy do tej pracy zatrudnionych ogrodników. Pewnego dnia przyniosła kilka doniczek z kolorowymi, urodowymi fiolkami. Nie wiem, skąd je wzięła. Mieliśmy przedtem tylko aksanitki. Pochwaliłam ją za to. Ale kiedy następnego dnia wylała wodę ze spodków pod doniczkami, zauważyłem, że to przecież deszcz je napełnił. Nie trzeba było tego robić. Szkoda czasu. Rozpłakała się. Powiedziała mi po polsku, okazuje się, że doskonale zna nasz język, że czuje się niedoceniona, niezrozumiana i niechciana w naszym ogrodzie. Ale nadal u nas jest. Nadal pada, a ona cały czas stoi pod tym deszczem i drży. Twierdzi, że jej nic nie jest. Pomyślałem jednak, że zrobię jej jakiś namiot przynajmniej. Na razie tylko tymczasowy, z kawałków kartonu. Pokryłem go taką czarną folią. Jednak Albertyna woli moknąć na deszczu. Twierdzi, że to jej przypomina dom rodzinny. Czyli jesteśmy na dobrej drodze. Tylko że jej dreszcz nie pozwala mi spać po nocach. Co jeśli zachoruje i stanie się dla nas niebezpieczna? Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo. Dziękuję wielkie. A ja zapraszam na tę scenę żurnalistku, перекладчицу, авторку книг, поэзии, перекладов Марию Кобец. Dzień dobry, пожалуйста, господарство. Dzień dobry, пожалуйста, сябры. Я по шерости краху хвалюсь. Ostatnim czasem nie tak często nadarzается takich być udzielnicą takich imprez, nie tak często występuję na scenie, bo już u Polski znajduje się больше за год. I no nie tak stało się, że doszła do poetycznych imprez, тому краху хвалюсь. Ale ja nie ciągnę długo waszej uwagi, ja przeczytam dwa krótkie wiersze. Один z nich na odpowiednią tematykę i zacznę na pewno z niego. Wiersz nazywa się No gdzie ty Bóg? Nie jestem ateistką, ale to, tak by mówić, wyższenia ekspresji. A może i prawda? No ciebie i nie ma. No gdzie ty, Бог? У чым твоя присутность? Холодить кровь неутямная война? Неужо ж у ёй твоя святая сутность?
Няўжо ёсць сэнс у крывавай валтузні, у смерці тых, хто шчыра ў цябе верыў? А тыя, хто загразна ў хлусні, трымаюць верх над праўдай і даверам. А тыя, хто твой голас і не чуў, сціраюць сцягам кроў з целаў дзіцячых. Ну дзе ты, Бог, хіба ж ты там заснуў? Ну як жа так, ты пэўна гэта бачыў? Ты пэўна чуеш стогны, плач дзяцей, цнатлівых, чыстых. Чым яны павінны? Маўчыш? Ці скажаш, што нам тры часцей табе маліцца за душу нявінных? А я ж малюся, ці табе казаць, штодзённа чуеш все мае малітвы? Малюся так, што хочацца крычаць ад болю гэтай бессэнсоўнай бітвы. Прабач, мой Божа, можа і жорстка я. Мажліва, трэба звыкнуцца, скарыцца. Ды як абвыкнуцца, калі зямля, мая зямля ў пажарышы дыміцца. Ды толькі што я? Ну, цябе і няма. Бо дзе ж ты, Бог? У чым твоя прысутнасць? Халадзіць кроў няўцемная вайна? Няўжо ж у ёй твоя святая сутнасць? Я приехала сюды крыху больш за год, і вот так сталася, што больш за год я так і не змагла патрапіць дадому. За гэты неспакойны час памёр мой тата, да якога я не змагла паехаць. І, ну, направду, вельмі баліць. Доўга я ўвогуле нічога не пісала. Прабачце, польскую піскала. Ну, весь гэты перыяд я нічога не пісала, і першы верш, які з'явіўся за гэты час, гэта верш, які напісала памяці свайго тата. Прабачце за такі смутак, але я думаю, што ў гэтай зале ёсць прысутныя, которые маюць падобныя ўражанні. Верш да так. Уначы пры дамку з бярозкамі няспынна. Адгукніся, тата, не маўчы. Толькі шэпчаш вецікам палынным, толькі трэплеш ветрам валасы. Гэй, маўляў, дачушка, я ж з табою. Гавару з табою, тата, ты маўчыш. Ды скрыпіш зламаною вярбою. Ды прыходзіш, адно што ў снах, агарнуўшы цеплынёй шчымлівай, зноў кружляе ў небе белы птах над дамком з бярозкамі, над нівай. Зноў кігіча жаласна заве, да размовы быццам запрашае. Пагаворым, татачка, цябе не стае, бракуе мне да шалу. Пагаворым, татачка, цяпер твой прыяцель ветер легкакрылы рассугляе неба і засне ў развітальных кветках над магіллем. Не глядзіш мне ў вочы, моцна спіш, пад мармурам цяжкім, не па сілах. Адзавіся, тата, не маўчы, толькі шэпчаш вецікам палынным. Смутную ноту. Я астатні верш прачытаю, верш пра каханне. Сёння ў гэтай зале звучала такая цудоўная кампазіцыя «Зорка Венера». Ну, мой стары верш, але я думаю, што таксама ўскалыхне вашы пачуцці. Мроя. Пранізлівы пагляд, загадкавы, яскравы, і слова не ў папад, гарачы кубак кавы, апаліць вусны. Не, душу мою опалить, мурашки по спине. И ты такі ласкавы. Здаецца, гэта сон з вясёлкавым адценнем, дыханне ва ўнісон, якога не стае мне.
якого не стає, якого не хапає, мурашки по спині. І ти такий ласкавий. Аж на тумані зрок, аж на транспіріті ноги, вар'ятства побач, скрок, назад нема дороги. Усьо нібито у сні, гарячий кубок кави, мурашки по спині. І ти такий ласкавий. Дякую, вялікі Марія. Учора, як і штотыдзень, у Варшаве беларусы ладзілі акцыю солідарнасці. Учора акцыя была прысвечана працоўнікам культуры, солідарнасці з рэпрэсаванымі працоўнікамі культуры. Калі хто не ведае, што такія акцыі адбываюцца, ласка запрашаю штонядзелю ад 14 каля палаца культуры ад боку Лей Єрусалімскі. Вось, і учора на акцыі мы пазнаёміліся з таленавітым хлопцам, які чытаў свой верш. І мы запрасілі яго сюды. Гэта студэнт Варшаўскай кансерваторыі па класу аргана і клавесіну. І малады паэт Артур Паласухін. Вялікі дзякуй, Стася, за запрашэнне. Мне вельмі прыемна тут знаходзіцца сярод беларусаў, сярод паэтаў. Гэта для мяне ўсё ж сведчыць, якіх таленавітых людзей выкідаюць з Беларусі нас, вяршкі грамадства. Мы, якія за тое ідзем, каб развівалася наша культура, наша мова. Мы хочам яе несці ў свет. Мы хочам штосьці рабіць для сваёй радзімы, для сваёй культуры, а нас выкідаюць жудасна. Гэта насамрэч вельмі страшна. Сёння я зачытаю 3 свае вершы для вас. Вось цяперашняя пара лета, гэта моя самая любімая пара. Яна мяне вельмі натхняе, і вось ёй я прысвяціў верш. Як міла гэтая пара, ёй захапляецца зямля, спявае гучна мірабей, і ластаўка імкнецца ўзвыш. Пах бэза ўсцяж лунае, ён сэрца захапляе. І скрозь цяжкія сэрца думкі нам сонца дорыць пацалункі. Навокал пахкія клубніцы, у лесе смачныя суніцы. Той водар лета так багаты, ён цёплы дух нясе ў хаты. Калі магутны бор без меры веліч праяўляе, навокал усё сціхае. Гучыць няспынна шум дубоў і хваліць працу муравоў. А кветкі важна ў сад пасеяць, іх песні імкнуцца аж у сені, мастацкай долі цеплынёй і грацыяй нязмернай. Калі навокал гай шуміць, сэрца з натхненнем мнецца ўзвыш, адораны пяшчотай, пакінь душы журботы. Мой наступны верш я прысвяціў майму вельмі добраму сябру, гаспадарыні Кацярыне, якая была адной з галоўных арганізатараў усіх пратэсных акцый у Полацку. І яны з сынам былі вымушаныя пакінуць нашу радзіму, таму што ім пагражала вязніца. Цяпер яны месяц прабылі ў Кіеве, чакалі гуманітарных візаў. Цяпер тут жывуць у Польшчы і таксама актыўна займаюцца палітычнай дзейнасцю беларускай. Кацярына таксама вядзе свой канал на Ютубе «Всё сначала» называецца, дзе распавядае пра сваё цяжкае жыццё, і таксама у яе ёсць файныя кулінарныя рэцэпты. Мой сябар, табе, о дружа, прысвячаю радок, які я з сэрца маю. Удзячны Богу за цябе я, што ў дар такога сябра маю. Той светач асвяціць сцяжынку, запаліць дабрыні іскрынку. Усюль са мной, ты побач, разам, даеш далонь сваю адразу. Той сэрца прыгажосць, што носьбітам фальклору, той скарб каштоўнай нашай гісторыі, што з веку ў век, з вуснаў у вусны перадавалі нашыя дзяды. У душы пярлінай маеш ты.
Пагроза ахінула ўвесь наш край. Ты не баішся глядзець удаль. Береш святы наш сцяг, угару здымаеш, усіх натхненнем нахінаеш. Клапотлівая маці і добра гаспадыня, пацехі, блізка ўжо хвіліна. Надыдзе хутка радасць, шчасця хваля, уздымецца рука, канец канання. Дрыжы зямля, хавайся, фюрер, конец уже близко твой. Надыдзе та пора, уздымецца пята, што агарнеў весь вуз твой. Тое імя, як танк грымоткі, задушыць здраднікаў ашмёткі. Як ні круці, ні камбінуй, нікуды не ўцячэш у рунь. Кацюша, гучнае імя, табою моцна цешусь я, тваёй пяшчотай, марудой, тваім дасціпам, дабрынёй. Куды б не трапіў, дзе б не быў, які б я келіх там не піў. Усюль са мной твая далонь мне нагадае зноў і зноў той голас, што пачую, яго з душы люблю я. Мой наступны верш, які я зачытаю, на гэты верш мяне натхніла карціна, якую я убачыў у Баброўніках, калі мы там ладзілі пратэсную акцыю, пра якую вы, напэўна, чулі, можа, некаторыя з вас там былі таксама. Мы мелі там біопрыбіральню, якая смярдзела, можа, за паўкілометра, і на ёй была напісана рэзідэнцыя Лукашэнкі. Верш называецца «Вось блізка ўжо». Нішто не вечна тут на свеце, скажуць дарослыя і дзеці. Залез на трон важны прусак, я пакажу вам, дзе і як. Сабе я забяру краіну, а вам, скату, скажу маўчаць. Гады мінаюць, час ляціць, а ён усё сядзіць. Дае свае парадкі, не можа біць у латкі. По сэрцу родная зямля, тут плакаць ужо стаміўся я. Перажыла ты, любая, немала, вось нам чарговая напала. Гады мінаюць, цябе рвуць і годнасць тваю прадаюць. Тваіх сыноў штурхаюць, б'юць, раняць і забіваюць. Сцяжвецца ў тваё імя кроў, у сэрцах бязмежная любоў. Наш сцяг святы лунае, а вораг усіх карае. Паселі важна ва ўрадзе, прусак, каза, баран, пацук. Казалі, час, пора, тут нашая зямля. Всіх знішчым з махароў і ўсталюем свой парадак. Не разумее зоапарк, які б ён не даваў загад, усё адно смярдзіць гаўном. Пиздец ужо ломіцца ў іх хаты. Запрашаю усіх таксама падпісацца на мяне ў інстаграме. Я там падпісаны «Сэрца паэта», і я там публікую як свае вершы, таксама публікую розныя часткі з майго жыцця артыстычнага і цікавыя інструменты, на якіх я граю. Дякую. Дякую, вялікі Артур. А я запрашаю сюди поета, прозаїка, автора книг Павла Капанського. Добрый вечер. Пакуль у жніўні мы ганялі ўсю моц ад ОМОНа па вуліцах менскіх, часам трэба было неяк абстрагавацца, і некаторыя вершы нараджаліся, я іх прачытаю, а былі яшчэ старыя вершы, которые я сёння, напрыклад, перачытаў, і яны некаторыя выразы ўспрымаюцца ўжо па-новаму. Саша, бліжэй. З іншым сэнсам. Паходу не працуе. Але мне не абавязкова на фронт. Раз. О, бачите, магия одной кнопочки. Так бы один режим выключить. От прекрасной басни до прекрасной байки.
Забярыце яго ад нас, кажуць рыбы. Няма чым дыхаць. Прыйшла пара шукаць новую працу, кажа жук гнаявік. Гасне вагонь крэматорыя, а гідна яму, дзе такое відана